забыўшыся пра сон і адпачынак, гадуючы краіну як дзіця, стварае беларуская жанчына карціну паўсядзённага жыцця. Рассыпля каляровыя пялёсткі на сонныя палеткі і дамы, каб прачыналіся і гарады, і вёскі ад доўгай марознай зімы. Якія фарбы ёй заўжды патрэбны, каб адчуваць жыццё, нібыта спеў, каб плыў панад краінай водар хлебны, ды смех дзіцячы весела звінеў. Тут колер працавітасці жаночай і непаўторнай яснай дабрыні, матулінай пяшчотай цешаць вочы і грэюць свет, як сонца прамяні. Тут каларыт руплівай гаспадыні, што ў доме забяспечыць дабрабыт, ды новым скарбам напаўняе скрыні, а смутак ды тугу звядзе ў нябыт. Ёсць на карціне творчасць і натхненне, зямелькі беларускай прыгажосць. Сучаснасці шчаслівае імгненне, і будучыня тут таксама ёсць. Яна малюе мірную дарогу, свой край, які не хоча ваяваць. Ёй не пярэч, яна мастак ад Бога і ведае, як трэба маляваць. Нікога і ніколі не пакіне, яна не ў небяспецы, не ў бядзе. Упэўнен гаспадар, што гаспадыня ніколі і ні ў чым не падвядзе. І ёю ганарыцца ўся айчына. І для сябе не робіць адкрыцця. Стварае беларуская жанчына карціну паўсядзённага жыцця.